Польша збіраецца адкрыць памежныя пераходы. Лукашенко не задаволены маршруткамі, а зіма будзе больш халоднаю. Меня зовут Владислав Корсак, вашай увазе праграма Белсат онлайн. Поехали. Памежныя пераходы Баброўнікі, Бераставіца і Кузніца-Брузгі хутчэй за ўсё пачнуць працаваць з наступнага тыдня. На сайце ўрадавага цэнтру Польшы з'явіўся праект адпаведнага распараджэння. Ёсць, аднак, пэўныя абмежаванні. З дакументу вынікае, што рух праз пункт пропуску Кузніца-Брузгі будзе адкрыты для пасажырскага транспарту за выняткам аўтобусаў. А праз пункт пропуску Бераставіца-Баброўнікі для пасажырскага і грузавога транспарту з улікам аўтобусаў. Пры гэтым праз Баброўнікі змогуць праехаць толькі тыя грузавікі, што зарэгістраваныя ў краінах Еўрапейскага звязу і Швейцарыі. На фоне запланаванага Польшчай адкрыцця дадатковых памежных пераходаў Менск прапануе адкласці тэхнічныя перамовы з Літвой наконт вяртання туды фураў, што засталіся ў Беларусі. Пра гэта заявіў дарадца прэм'ер-міністркі Літвы. Абставіны пракаментавалі і ў літоўскай памежнай службе. Маўляў, замест таго, каб спыніць пагрозу, якую кантрабандныя шары ствараюць для цывільнай авіяцыі на захадзе, Беларусь паглыбляе эскалацыю і пірацкімі ці тэрарыстычнымі метадамі узяла ў закладнікі маёмасць нашых і еўрапейскіх перавознікаў. Папярэдняя версія гібелі 14гадовага Максіма Зяньковіча, цела якога знайшлі нядаўна, асфіксія ў выніку утаплення. З'явіліся і новыя падрабязнасці маштабнай пошукавай аперацыі, якая трывала амаль тыдзень. Паводле камандзіра пошукава-выратавальнага атраду «Анёл» Сергея Коўгана, у першыя дні пошуку быў знойдзены след, які мог належаць падлетку. Аднак пазней гэтую версію адкінулі, таму прылеглая тэрыторыя не была ў прыярытэце. Падчас жа паўторнага абследавання не да канца правераных тэрыторыяў супольная група атраду «Анёл», лясніцтва і міліцыі выявіла сіні ровар Максіма. Пасля гэтага быў падняты верталёт МНС, з борта якога і заўважылі цела хлопчыка. Застаецца адкрытым пытанне, чаму ж авіяцыю не паднялі яшчэ ў першыя дні пошукаў. Пачалі пра атамную станцыю, а дайшлі да маршруткаў з аўтобусамі. Падчас нарады адносна будаўніцтва ў Беларусі другой АЭС Лукашенко абурыўся, што беларусы, маўляў, стаяць у чэргах на 150 метраў і ціснуцца ў смярдзючую маршрутку. Пры гэтым ён спаслаўся на інфармацыю з сацыяльных сетак. Лукашенко заявіў, што маршруткі трэба тэрмінова замяніць аўтобусамі, пажадана яшчэ і электрычнымі, бо там і камфортна, людзі паветрам дыхаюць, а не сядзяць заціснутыя. Як асобу адказную за гэта Лукашенко гэтым разам выбраў прэм'ер-міністра Турчына. Александрович, ну что там, мои опять указания нужны? Ну надо видеть, чем люди живут. Мы запросто это можем сделать. И это окупаемый проект. Сярод іншага, будучым пераводам гарадоў на электратранспарт і павышэннем энергаспажывання Лукашенко абгрунтоўваў планы будаўніцтва другой АЭС. У сваю чаргу пра тое, што ў Беларусі з'явіцца альбо другая АЭС, альбо трэці блок для БелАЭС, якая ўжо працуе, заявіў у эфіры расійскага тэлебачання кіраўнік Росатама Алексей Лихачоў. Работнікі МНС выратавалі пенсіянерку ў вёсцы Зарубіна Глыбоцкага раёну гарэў дом. Калі ратавальнікі прыбылі да месца выкліку, у будынку ўжо назіралася моцнае задымленне. У адным з пакояў ратаўнікі выявілі пажылую жанчыну, якая не змагла выбрацца з дому самастойна. Пенсіянерку вынеслі на свежае паветра і перадалі медыкам, якія пасля агляду яе шпіталізавалі. Пажар аператыўна ліквідавалі, а вось у Бялыніцкім раёне падобная гісторыя завяршылася больш сумна. Там да прыезду ратавальнікаў жанчына сама змагла выбегчы з палаючага дому, аднак моцна абгарэлая, яе шпіталізавалі з 80% апёкаў цела. З-за рэзкіх перападаў тэмпературы людзі часцей пачынаюць карыстацца электраабагравальнікамі. Часам старая праводка не вытрымлівае нагрузкі. Таксама праверце спраўнасць печаў і абагравальных прыладаў, не пакідайце іх без нагляду. Будзьце асцярожныя і са спальваннем сухога лісця і смецця. З-за ветру агонь лёгка перакідваецца на будынкі. У Слонімі легкавік не прапусціў 70гадовую пенсіянерку, якая перасякала праезную частку па нерэгуляваным пешаходным пераходзе і наехаў на яе. У выніку жанчына трапіла ў больніцу з пераломам левай плечавой косткі. А ў Менску 73гадовая кіроўца БМВ на скрыжаванні вуліцаў Парнікова і Філімонова паварочвала налева на зялёны сігнал светлафора і наехала на пешахода. Прычым пацярпелы мужчына пераходзіў праезную частку таксама на зялёнае святло па рэгуляваным пешаходным пераходзе.
Мужчыну даставілі ў медычную установу на абследаванне. У Дзяржаўтаінспекцыі нагадваюць, пры павароце кіроўца абавязаны саступіць дарогу пешаходам, раварыстам і карыстальнікам сродкаў персанальнай мабільнасці. Пешаходам жа важна спачатку пераканацца ў бяспецы, а пасля ўжо выходзіць на праезную частку. Пенсіянерка аддала 150 тысяч рублёў ашуканцу, які прыкінуўся інкасатарам. Жанчына баялася, што на яе завядуць крымінальную справу. 78-гадовай мянчанцы патэлефанавалі на гарадскі тэлефон нібыта працаўнікі белтэлекаму і на падставе падаўжэння дамовы даведаліся яе пашпартныя звесткі. Затым з ёй звязаліся фэйкавыя працаўнікі міліцыі і прадстаўнік Нацбанку. Махляры пераканалі жанчыну, што ад яе імя здзяйсняюцца незаконныя фінансавыя пераводы. Каб пазбегнуць крымінальнага пераследу і ператрусу ў кватэры, ёй настойліва рэкамендавалі, так бы мовіць, задэклараваць наяўныя грошы, а менавіта перадаць іх у банк праз інкасатара, што яна і зрабіла. Нагадаю, што ні міліцыя, ні работнікі банкаў і дзяржаўных установаў не тэлефануюць і не пішуць людзям у службовых пытаннях у месенджерах. 4 нашых калегаў-журналістаў закрытага незалежнага баранавіцкага выдання «Інтэкспрэс» пакаралі хатняй хіміяй. Іх судзілі яшчэ ў жніўні сёлета за так званае садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Цяпер прысуд уступіў у сілу. Наталью Семянович, Мікіту Пятроўскага, Руслана Равяку і Людмілу Зеленкову вінавацілі ў тым, што нібыта злачынства здзяйснялася групай асобаў. Іх таксама дадалі ў спіс асобаў, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці. Яшчэ некалькі былых супрацоўнікаў «Інтэкспрэс» застаюцца ў зняволенні. У тым ліку былы дырэктар Уладзімір Янукевіч. Заснаваная ў 1994 годзе газета «Інтэкспрэс» была найбуйнейшым і самым паспяховым незалежным рэгіянальным СМІ Беларусі. У 2023 годзе сайт і садсеткі выдання былі прызнаныя экстрэмісцкімі, а раней у офісе адбываліся ператрусы. Асобнай нагодаю для рэпрэсіяў стала інтэрв'ю са Святланай Ціханаўскай. Беларуску Настасію Ясюкевіч, якая трапіла ў дарожна-транспартнае здарэнне ў Таіландзе, выратавала жыхарка акупаванага Крыму Юлія Максімова. Менавіта ў Юліі аказалася тая ж рэдкая група крыві, што была крытычна неабходная Настасі. Нагадаю, 6 лістапада таіландскі мікрааўтобус з турыстамі з Беларусі і Расіі перакуліўся і упаў з вышыні. 2 асобаў трапілі ў рэанімацыю. Сярод цяжкапараненых была і 28-гадовая грамадзянка Беларусі Настасія Ясюкевіч. Яна атрымала шматлікія пераломы рэбраў, хрыбта, скулы. Дзяўчыне выдалілі селязёнку і жаўцёвы пузыр. Юлія Максімова, якая здала кроў для Настасі, ужо год жыве ў Таіландзе з сям'ёю. Цыклон з Польшчы ідзе ў Беларусь. Будзьце пільныя, заўтра чакаюцца дажджы, мокры снег і галалёдзіца. У нядзелю ж месцамі да мінус 10 градусаў. Агулам сіноптыкі прагназуюць сёлета больш халодную зіму з тэмпературамі далёкімі ад ужо звыклага беларусам каля нуля. Аднак чуткі пра будучыя рэкордныя маразы спецыялісты таксама зняпраўджваюць, то бок чакаць самай халоднай за 30 гадоў зімы не выпадае. На гэтым развітваюся з вамі, сябры. Калі для вас гэта бяспечна, то пакідайце каментары пад відэа, падпісвайцеся на нашыя каналы і сацыяльныя сеткі. Да сустрэчы!